Жыхары дома нумар 17А на праспекце Чарняхоўскага ў Віцебску даўно просяць уцяпліць фасад свайго старога дома. Але атрымаць дапамогу ад камунальнікаў будзе складана. Капітальнага рамонту, апошняя ў раённым спісе на мадэрнізацыю 5павярхоўка, так і не дачакалася. А ў 2015-м з праектна-каштарыснай дакументацыі на паляпшэнне жыллёвых умоў уцяпленне фасадаў выключылі. Сёння за бюджэтныя сродкі гарадскі жрэд гатовы правесці цеплавую рэабілітацыю домов только с повышенным узроўнем вільготнасці и промерзанием кватэр. Як вырашаецца праблема, высвятляў Артур Смалякоў. Некалькі гадоў таму ў рамках планавага капітальнага рамонту ў суседніх 5павярхоўках блізнятах спраўна праводзілі цеплавую мадэрнізацыю. Сваёй чаргі чакаў і апошні ў спісе дом на Чарняхоўцы. Калі яго час прыйшоў з праектна-каштарыснай дакументацыі на капрамонты жылых будынкаў, уцяпленне фасадаў выключылі. Цяпер толькі за свой кошт, а значыць праблемы застаюцца. С другой стороны дома постоянно плесень, под окнами плесень. Мы срываем обои, снова клеим, убираем эту плесень. В квартире температура, вот батарея, рука моя теплее батареи. Очень холодно. Где-то 18-17 градусов, 16 градусов. Этот дом очень давно и постоянно мы неоднократно вызывали всякие комиссии только для того, чтобы решился вопрос об утеплении этого дома. Нам обещают и обещают и обещают, что на какой-то год все это сделают. Ну, делали вот эти дома, здесь и домики стояли, и мусор был. Нет, чтобы заодно все сделать. Мы так считаем, что мы как на отшибе, потом у нас, наверное, и не делали. У доме 60-х гадоў пабудовы рамонту пакуль не было. Калі ён адбудзецца, уцяпляць сцены не будуць. Гэта значыць, што ўжо праз некалькі месяцаў жыхарам зноў прыйдзецца хадзіць па кватэрах у зімовай вопратцы. Камунальнікі лічаць, людзям, якія гадамі адлічвалі грошы на капітальны рамонт, проста не пашанцавала. Зрэшты, цяпер яны маюць права заняцца уцяпленнем самі, але ўжо за свой кошт. К сожалению, вот с 2016 года мы уже не можем заниматься этими видами работ. Вот. Возможно, только устранение промерзаемости, продуваемости отдельных участков фасадов. На сегодняшний день для того, чтобы провести тепловую реабилитацию наружных стен, нужна разработка проектно-сметной документации. И нужно, естественно, финансирование. К сожалению, работы требуют значительных затрат, и население пока не готово оплачивать эти работы. А вось жыхарам дома нумар 11 пашанцавала болей. Тое, што ў кватэрах сёння цёпла і суха, вынік капітальнага рамонту 2013. Было холодно. Потом вот жред города Витебска мы писали неоднократно. Жильцы, я знаю, собирались коллективное обращение. Утеплили нам дом, и стало лучше, гораздо лучше. Тепло стало, летом не так жарко, потому что прогревалось и летом у нас. Мы замерзали, спали одевши. Как наши стены утеплили, проблем никаких нет. Мы сейчас хорошо, нормально сделано утепление. А так мы пропадали вообще. Понимаете, доходила плесень до зала. Задаволены праведзенай працай і камунальнікі, якія атрымалі не толькі падзяку жыхароў, а і значны эканамічны эффект. Дом, где проведена тепловая модернизация, проведено утепление наружных стен. Значит, тепловое потребление вот за зимний период 2016-2017 года по этому дому составил 363,3 калории. В то же время аналогичный дом по Черняховского 17А теплопотребление составило 432,3 гигакалории. То есть дом, который подлежал модернизации, экономия тепловой энергии составила 68,5 гигакалорий. Это где-то в деньгах 6600 рублей. Амаль 7000 рублёў рэальная эканомія толькі з адной 5павярхоўкі. Жыхары менш плацяць за ацяпленне, і дзяржава, якая субсідіруе 90% кошту паслугі, таксама скарачае выдаткі. Калі падлічыць, што ў цеплавой мадэрнізацыі сёння маюць патрэбу 2/3 жылых дамоў па ўсёй краіне, лік можа ісці на мільярды. Уцепляць дамы за бюджэтныя сродкі, як было раней, немагчыма. Большасць кватэр прыватызаваны, і справа ўласніка клапаціцца пра сваё жыллё. Аднак усе уладальнікі і арандатары кватэр штомесяц адлічваюць сродкі на капрамонт. Чаму б не дазволіць накіроўваць гэтыя сумы і на цеплавую мадэрнізацыю дамоў, каб у выйгрышы засталіся ўсе. Зусім хутка гэтае пытанне абмяркуюць на парламенцкіх слуханнях па праблемах жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Артур Смалякоў, Дмітрий Котаў і Александр Рындзін. Навіны Віцебск.